Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. У нязвыклы для сябе дзень, ну але так зоркі, як кажуць, склаліся, тым не менш нам заўсёды прыемна бачыць у нас у эфіры са сваёй штотыднёвай аналітычнай праграмай нашага выбітнага палітычнага аглядальніка, гісторыка Александра Фрыдмана. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. У мяне ёсць такое подозрение, спадар Александр, что у вам альбо, ну я не ведаю, альбо у вас ёсць нейкія крыніцы дасведчаныя, альбо вам зоркі подказываюць, альбо як вот что вы як прачуваючы, что будзе такая ну нагода пракаментаваць, якую не трэба адцягваць на конец тыдня, а вот трэба по гарачых слядах, а таму трэба ў панядзелак рабіць эфир. Ну вот вам нехта даклаў, таму вот прадказаць такое было. Хотя, можа быть, и магчыма. Вот давайте с этого и пачнем, с сирийского варианту. Наколькі было відавочна для вас пасля анализу тых матэрыялаў, с информации, может быть, читаючы агляды аналітыкаў, экспертаў, якія публікаваліся у заходніх СМИ, что вось гэтая, скажем так, змена улады у Сірыі адбудзецца, ну по сцэнары, про які марыў Путін, ну але вось лёс яму не склаўся, а вось тут акурат таки Дамаск, ну умоўна за 3 дні і атрымаўся. Вот ці можна было гэта прадбачыць? Тут тое, што рэжым Асада знаходзіцца ў апошняй фазе свайго развіцця, гэта, конечно, ўжо на мінулым тыдні было зразумела. Там было бачна, што адбываецца з сірыйскай арміяй, як яна адыходзіць, якая паніка назіраецца ў кіраўнічых сірыйскіх колах, то бок тэндэнцыя была відавочная. Але ўсё роўна, што гэта скончыцца ну так хутка, што гэта літаральна будзе справа некалькіх дзён, ну гэта мала хто, канешне, прадбачыў. А вот тыя прагнозы, якія з'явіліся ў пятніцу, у суботу, там тыя ж амерыканскія прагнозы альбо брытанскія, нямецкія, там гаворка хутчэй ішла ўсё ж таки, ну магчыма тыдзень, ну можа 2 тыдні. Ну цяжка сабе уявіць, што іранцы і Расія яны дазволяць гэтаму рэжыму Асаду так хутка здуцца і так хутка сысці. Ну як мы бачым, дазволілі, не змаглі яго уратаваць альбо не пажадалі яго уратаваць. З вось такімі падзеямі, з такімі рэвалюцыямі, ну гэта ў сваём сэнсе гэта была рэвалюцыя, і гэта напэўна апошні элемент, апошні момант арабскай вясны, якая пачалася яшчэ шмат гадоў таму, і вось у сірыйскім выпадку так гэта скончылася. Рэжым Асада спачатку ацалеў, ну а зараз яго гісторыі рэжыма Асада відавочна пастаўлена кропка. Калі назіраеш за такімі падзеямі, імклівымі падзеямі, у якіх пачынаецца свая ўжо уласная дынаміка, і тыя рэжымы, якія спачатку падаюцца вельмі моцнымі, а рэжым Асада падаваўся моцным, ды яшчэ і такая знешняя моцная падтрымка з боку Ірана, тут яшчэ і Хізбалла, і таксама іранскія проксі, Расійская Федэрацыя. І вось раптам гэта ўсё знікае, і гэты рэжым, ён такі слабы, ён не кантралюе больш сітуацыю, ён не кантралюе армію, армія развальваецца, знешняй дапамогі таксама няма. Гэта прадбачыць вельмі цяжка, бо тая інфармацыя, якую мы атрымліваем з такіх сістэмаў, з такіх дыктатарскіх сістэмаў, зачыненых сістэмаў, яна вельмі павярхоўная, яна недасканалая, яна недакладная. Но мы не ведалі нічога пра настрой у сірыйскай арміі, паколькі ацаніць іх было звонку, ну вельмі цяжка. А вось яны аказаліся такімі, як яны аказаліся. Чакайце, спадар Александр, што значыцца мы не ведалі пра настроі там у арміі, у грамадстве? Мы бачылі вынікі выбараў 95 там з чым там процентаў. Менавіта гэта мы бачылі такое ў сірыйскім выпадку, мы такія ж вынікі бачылі на румынскіх выбарах 80-х гадоў, якія там праводзіліся выбары ў двукоссі. Мы таксама бачылі такія ж вынікі на тых жа камунальных выбарах, якія прайшлі ў 89-м годзе, калі я не памыляюся, гэта быў красавік альбо май у ГДР, і што мы пабачылі праз некалькі месяцаў, ГДР просто знікла. Хаця вынікі, якія былі там атрыманы, яны былі вынікі, якія ГДРаўскае кіраўніцтва задавольвалі. Ну і, канешне, што тычыцца Асада, ну для яго былі
тыповыя вынікі. Ён жа пачынаў, калі я не памыляюсь, увогуле з 99% і безальтэрнатыўна. У параўнанні з тым, што адбывалася ў апошнім часам, там 2 разы, калі я не памыляюся, выбары ўсё ж таки былі там розныя альтэрнатыўныя кандыдаты у двукосе, і паказчыкі Асада былі, ну, больш сціплыя. Ну, конечно, выглядае вельмі гратэскна, але калі параўноўваць 99% і 95%, трошки больше 95%, які Асад атрымаў, ну, гэта выглядае больш як такі больш памяркоўны, больш сціплы вынік. То бок мы, канешне, назіраючы за становішчам у Сірыі, было пасля тых падзеяў, якія там былі ў 10-е гады, было зразумела, Асад падтрымкай насельніцтва не карыстаецца. Нянавісць да Асада праз ягоныя злачынствы, ну, яна была вельмі моцная. Гэта ўсё было зразумела, але лічылася, што ў яго больш-менш надзейная армія, з дапамогай якой ён і шмат у чым і перамог. Канешне, была знешняя дапамога, але ўласная армія таксама важны чыннік. У яго досыць моцныя спецслужбы, і што галоўнае у гэтым аналізе, ну, галоўная слабасць гэтага аналіза была у тым, што роля, значэнне, моц Расіі і моц Ірана былі відавочна перабольшаны. Бо калі паглядзець гэта, ну, з іранскай перспектывы, ну, як Іран можа не падтрымаць Асада, калі гэта фактычна апошні важны чыннік, які застаўся ад іранскай знешняй палітыкі на Блізкім Усходзе. А вось бачым, не падтрымаў. Калі паглядзець з пункту гледжання Расіі, ну, як Расія можа гэта дапусціць і паставіць пад пытанне сваю ваенную прысутнасць на Блізкім Усходзе? Пакуль не зразумела, невідавочна, чым гэта ўсё скончыцца, але адно ўжо зразумела: таго ўплыву, які быў у Расіі да 2024 году, калі Расія фактычна разам з Іранам вырашала лёс Сірыі, а рэжым Асада шмат у чым быў марыянеткавы, такога ўжо не будзе. І тут трэба не забыць адну рэч. З пункту гледжання лагістыкі, як лагістычны хаб, вельмі важная краіна Сірыя для Расіі. Акрамя таго, Сірыя — гэта пэўны плацдарм для Расійскай Федэрацыі. Яшчэ ў савецкія часы Масква звычайна выбірала ў пэўным рэгіёне 1-2 краіны і праз іх імкнулася прасоўваць свой уплыў. Так, прыватнасці, было на афрыканскім кантыненце з той жа Эфіопіяй, Анголай і іншымі краінамі. Зараз Расія працуе такім жа чынам у афрыканскім рэгіёне. На Блізкім Усходзе ўсё куды больш складана. У іх, акрамя Сірыі, там фактычна такіх партнёраў надзейных не было і, напэўна, не будзе. Калі яны там усё страцяць, ну, гэта для Расіі вельмі такі моцны удар. Але вяртаючыся да таго, каб магло было прадбачыць ці не. Звычайна, калі таго вось адбываюцца такія падзеі, даследчыкі, эксперты заўсёды кажуць: ну, гэта ж было відавочна. Ну, вось гэта, і гэта, і гэта, і гэта. Заўсёды ўзнікае пытанне: паважаныя, а дзе вы былі за 3 тыдні да гэтага, за 4 тыдні да гэтага, за паўгода да гэтага, калі вы ну, вось рэжым стабільны, нічого з ім не адбываецца. І я тут, дарэчы, гэта тое, што я зараз кажу, гэта з свайго кшталту і самакрытыка. Калі мы з вами размаўлялі месяц таму, і вы мне задалі гэтае пытанне пра Сірыю, пра лёс рэжыма Асада, хутчэй за ўсё я вам сказаў: ну, я не магу сябе ўявіць, што ён у бліжэйшым часе знікне. Ну, можа, там з Асадам нешта адбудзецца. Усе мы людзі, можна памерці альбо захварэць. Гэта ўсё так. Але тое, што там амаль за 2 тыдні сірыйская армія знікне, што іранцы сыдуць з Сірыі, а расійская прапаганда будзе раптам казаць: ну, Сірыя — гэта нічога важнага. Ну, страцілі, ёсць больш важныя рэчы. Ну, хутчэй за ўсё я вам сказал, ну, гэта неверагодны сцэнарый. А гэта паказвае, што шмат таго, што ў сірыйскім грамадстве было, што было ў войску, што было ў сірыйскіх элітах, мы проста гэта звонку не бачылі, ну, таму, адпаведна, не маглі прадбачыць і прадказаць той сцэнарый, які мы зараз назіраем. Але такія сцэнарыі трэба ўлічваць, заўсёды трэба ўлічваць. Ну, прадказаць не маглі, але высновы рабіць там можна, судзячы гледзячы на тое, як это ўсё адбывалася. Ці можна рабіць высновы? На вось у каментарах шмат пішуць з нагоды таго, што атрымліваецца, што разбурыць і зваліць такі таталітарны рэжым любы
Магчыма ўсё ж таки не мірнымі пратэстамі, а вінавіта вайсковым шляхам, бо мы памятаем арабскую вясну 11 год, у Сірыі тое ж самае. Чым яно скончылася? Не просто разгонам, не просто загнаннем под плінтус і аб'яўленнем усіх там каго можна экстрэмістамі і тэрарыстамі і пасадкамі там на 5, 7, 10, 15 гадоў, а расстрэламі, бомбами, хімічнымі бомбами і гэтак далей. То есть ўсё атрымліваецца, што ну на вялікі жаль, калі там глядзець на таталітарныя рэжымы, якія ёсць, ну скажем, у нашым рэгіёне, то толькі рэвалюцыя узброеная. Я вось возьму за прыклад тую арабскую вясну, якую вы узгадалі. Там жа ёсць, ну, з гісторыі арабскай вясны я бы вылучыў, ну, 3 прыклада я возьму. Першы прыклад, ён, напэўна, самы мірны і самы паспяховы. Гэта падзеі у Тунісе, дзе клептакрат Бен Алі, дыктатар, абсалютна карумпаваны рэжым, які існаваў працяглы час, калі пачаліся там вельмі моцныя пратэсты, Бен Алі для сябе вырашыў, ну ўсё скончылася, ён сабраў свае рэчы і ўсё, што раней там у яго было назапашна, і просто кінуў краіну і з'ехаў з яе. Таму у Тунісе все адбылося, ну, досыць мірна. Умоўна назовём гэта шлях Януковіча, бліжэй калі да нас. Я б нават не сказал, што гэта шлях Януковіча. Шлях Януковіча ён быў усё ж таки такі, ён быў больш крававы. Януковіч супраціўляўся. Можа, ён і асабліва і не жадаў выкарыстоўваць зброю, но так ці інакш. Украінскі шлях да Еўрамайдан, ён быў крывавым. Іншы прыклад, які ёсць у гісторыі арабскай вясны, гэта прыклад Лівіі і прыклад Кадафі. Кадафі вырашыў змагацца. Ну, прынамсі, мы не ведаем сёння, ці ў яго былі там нейкія планы збегчы з Лівіі, асабліва там шмат краінаў і не было, якія гатовы былі яго прыняць. Хаця, хто ведае, Расійская Федэрацыя, напэўна, і Кадафі бы прыняла, а можа, і Лукашенко бы прыняў бы, калі Кадафі там пажадаў бы прыехаць у Беларусь. Ну, так ці інакш. Гэтага не адбылося, Кадафі змагаўся і прайграў і быў забіты. Ну, гэта вядомая гісторыя, як яго забілі, не будзем паўтарацца. І ёсць іншы прыклад, быў да апошняга моманту трэці прыклад, гэта прыклад Асада. Асад, у выпадку якога ўжо падавалася, што ён прайграў. Ну, апазіцыйныя сілы, у іх былі моцныя пазіцыі, яны прасоўваліся. У пэўны момант Асад, калі не памыляюся, кантраляваў 20 альбо нават 30% сірыйскай тэрыторыі. Ну, падавалася ўсё. Ну, перамагчы ён не можа. Будзе параза, і гэтая сірыйская дыктатура знікне. Што атрымалася? Прыйшлі іранцы, прыйшла Хезбалла, ну, што значыць прыйшла? Яе іранцы кінулі у Сірыю, і прыйшла расійская авіяцыя, і прыйшла расійская прыватная кампанія Вагнера. І у іх атрымалася стабілізаваць Асада і дапамагчы яму адваяваць значную частку сірыйскай тэрыторыі. То бок гэты рэжым, ён яшчэ пэўны момант праіснаваў, і падавалася, што ён зможа існаваць і далей, карыстаючыся вось гэтай расійскай падтрымкай і іранскай падтрымкай. Ну, вынік ён вядомы. Калі мы паглядзім на падзеі ў Беларусі і просто параўнаем, які тып дыктатара у той жа Лукашенка і які тыпы дыктатараў былі на Блізкім Усходзе. З усіх тых прыкладаў, якія я заўважыў, Лукашенка гэта відавочна не Бен Алі. Гэта не той, ён гэта прадэманстраваў у 2020 годзе. Калі б Лукашенко быў Бен Алі, ён бы ўжо адляцеў у 2020 годзе. Хапіла першага гэтага тыдня пасля выбараў. Не, Лукашенко гэта не зрабіў. Лукашенко вырашыў змагацца і змагаўся, як мы ведаем, і змагаецца да сённяшняга дня досыць паспяхова. Так што хто насамрэч Лукашенко, хутчэй Кадафі альбо Асад, ну, мы гэта ўбачым. На сённяшні момант Лукашенко ўсё больш становіцца Асадам у тым сэнсе, што Беларусь, лукашэнкаўская Беларусь, рэжым Лукашэнкі, ён ад Масквы залежны. І калі што там будуць складвацца падзеі досыць непрымальныя, непрыязна для Лукашэнкі, ён спадзяецца, напэўна, на расійскую ваенную дапамогу. Але тут бы я ставіўся асцярожна. Канешне, Беларусь мае для Расіі непараўнальна больш важнае значэнне, чым Сірыя. Гэта іншая гісторыя,
Але ўсё ж таки ці дапамагла Расія Асаду? Ну пэўным сэнсе дапамагла тым, што яны яго да сябе забралі. Гэта так, напэўна, выратавалі яго. А больш не, рэжым Асада скончаны. Наколькі верагодна, што Расія ўсё ж таки зможа, ну ўжо конечно у абмежаваным таким куцым аб'ёме, але захаваць сваю прысутнасць у Сірыі, і пра што сведчаць дамоўленасці, ну нібыта дамоўленасці з Турцыяй, якая дае магчымасць расійскім войскам выязджаць спакойна з Турцыі, Сірыі праз Турцыю. Турэцкі ўрад паводзіць сябе вельмі прагматычна. Тут пытанне, што Расія можа прапанаваць. Пытанне, ці зацікавяць гэтыя прапановы Турцыю. Ну Турцыя прынамсі імкнецца зараз паказаць публічна не, ну а па-за межамі публічнай прасторы, калі пачытаць там розную інсайдерскую інфармацыю, туркі імкнуцца стварыць такое ўражанне, што яны ўсё ў Сірыі кантралююць. У якой ступені гэта яшчэ пытанне, бо гаспадар Эрдаган ён вядомы прадавец паветра. Ён робіць розныя выказванні, яму падабаецца прадстаўляць сябе моцным, але ў якой ступені ён можа ўплываць і вырашаць пытанні, асабліва калі мае справу з такімі радыкальнымі ісламістамі, як прадстаўнікі былога філіялу Аль-Каіды ў Сірыі, якія адыгралі ключавую роль у звяржэнні Асада, гэта пытанне адкрытае. Расія відавочна будзе Турцыі рабіць там розныя прапановы. І я ўпэўнены, што вось гэтая эвакуацыя расійскіх войскаў, якая зараз ідзе праз Турцыю з дапамогай Турцыі, што за гэта расійскаму боку прыйдзецца Турцыі заплаціць, альбо зрабіць Турцыі нешта такое прыемнае. Што тычыцца астатняга, ну паглядзім, магчыма і новы сірыйскі ўрад пажадае нешта ад Расіі атрымаць, і калі Расія будзе ў стане заплаціць, каб там нешта захавалася, я не думаю, мне цяжка ўявіць, каб яно захавалася ў тых памерах, як гэта было ў часы Асада. Але калі Расія будзе нешта даваць, яны пра гэта паразважаюць. Там ёсць шмат пра што можна паразважаць. Вось давайте возьмем такі яшчэ прыклад вельмі цікавы. У 2014 годзе Асад пайшоў менавіта тым жа шляхам, па якім пайшлі ўрады сацыялістычных краінаў пасля другой сусветнай вайны. Ты частка сацыялістычнага блоку, ну ты ўводзіш рускую мову ўводзіш у якасці школьнага прадмета. Асад гэта зрабіў, бо ён ведаў, што ён шчыльнае ў яго супрацоўніцтва з Расіяй, і вось гэта тыя крокі, ну якія Расія можа і фінансаваць, і можна ад Расіі нешта за гэта атрымаць. І па-ранейшаму у сірыйскіх школах прапаноўваецца руская мова як другая замежная. Вось цяпер узнікне пытанне, ну а што рабіць з гэтай рускай мовай? Можна працягнуць, калі Расія гатовая будзе гэта фінансаваць. Не будзе Расія гэта фінансаваць, ну заменяць рускую мову на тую мову, якую будуць фінансаваць, хутчэй за ўсё на турэцкую мову. Так што пакуль гэтыя паўстанцы, гэтыя ісламісты, ну іх называюць тэрарыстамі, тут пытанне такое, як каму падабаецца. Тое, што яны дэмакратамі не з'яўляюцца, гэта відавочна. Я маю на ўвазе былую Джабхат ан-Нусра. Вось. Калі будуць для іх цікавыя прапановы, чаму ж не? А прапановы будуць. Ім там ёсць каму прапанаваць. Тут можна нешта атрымаць з ізраільскага боку, нешта можна атрымаць ад Турцыі, шмат што можна атрымаць ад Захаду. Можна атрымаць нешта і ад Злучаных Штатаў і іншых захадных партнёраў. Уласна кажучы, калі мы возьмем гэтыя две расійскія базы, якія там ёсць, калі прапанова ад Захаду, каб гэтыя базы былі зачынены і Расія была выгнана з Сірыі, калі гэтыя прапановы будуць больш прывабнымі, чым прапановы Расіі па захаванні, гэта будзе зроблена, і Пуцін гэта разумее. Яшчэ один аспект. Я глядзеў зараз на здымкі, якія заходнія агенствы публікуюць, і показаны просто заторы на дорогах с подпісам, як вось эмігранты Сірыі, якія цягам вось гэтага панавання рэжымаў абодвух Асадаў вымушаныя былі з'язджаць з краіны, зараз яны вяртаюцца. Вяртанне выгнаннікаў. Я ведаю, што у Германіі вельмі шмат сірыйскіх уцекачоў. Як там, апусцелі вуліцы?
Ну, пакуль я не бачу, каб улицы опусцілі. Я бачу дэманстрацыі, сапраўды вельмі такія цікавыя былі дэманстрацыі, вельмі эмацыянальныя сірыйскія дэманстрацыі, дзе яны сапраўды святкавалі сканчэнне гэтай дыктатуры і канец Асада. Вось. Таксама так была інфармацыя пра тое, што людзі імкнуцца купляць квіткі, наколькі я разумею, прамых-то рэйсаў з Еўропы у Сірыю на дадзены момант няма, магу памыляцца, але падаецца няма, але відавочна тыя людзі, якія там шмат гадоў не маглі патрапіць на радзіму з розных прычынаў, якіх там засталіся сем'і, бацькі і іншыя, канешне, яны і ў Еўропе скарыстаюцца гэтай магчымасцю, яны накіруюцца ў Сірыю. Вось. Ці яны перабяруцца? Я думаю, што хутчэй большасць не. Тое, што мы зараз назіраем гэтыя чэргі, ну адкуль яны ідуць? Яны ідуць з Турцыі, яны ідуць з Лівана, яны ідуць з Іраку, а там сірыйцы знаходзіліся ў зусім іншых умовах, чым у Еўропе. Так што тут бы я не заходзіў без таго, што будзе шмат сірыйцаў, якія добраахвотна вернуцца на радзіму. Тут жа іншае пытанне зараз узнікае. Германія і Аўстрыя сёння вырашылі больш не разглядаць, прыпыніць разгляд заяваў грамадзянаў Сірыі на статус уцекача. У нямецкім выпадку, калі я не памыляюся, там гаворка ідзе недзе пра 47 тысяч заяваў альбо 48 тысяч заяваў, якія не былі апрацаваны, і хутчэй за ўсё гэтыя заявы гэтым заявителям будзе адмоўлена. Іншае пытанне, гэта пытанне, што адбываецца пасля таго, як будзе адмоўлена. У Германіі з гэтым вялікія праблемы. Людзі часта атрымліваюць адмовы, але дэпартацыю іх на радзіму рэалізаваць на практыцы вельмі цяжка. Таму пераважная большасць нават тых, каму адмаўляюць у статусе уцекача, яны застаюцца. Гэтае пытанне ў Германіі, яно палітызаванае зараз, моцна палітызавана. Гэта звязана з выбарамі. Паколькі тэма міграцыі будзе адной з галоўных тэмаў на гэтых выбарах, і адпаведна розныя палітычныя партыі будуць імкнуцца гэтую тэму выкарыстаць, каб атрымаць дадатковыя галасы. Напрыклад, хрысціянскія дэмакраты будуць імкнуцца атрымаць галасы тых, хто скептычна ставіцца да міграцыі і хацела б увогуле яе прыпыніць. З другога боку, сацыял-дэмакраты, як мне падаецца, і шмат ужо пра гэта сведчыць, будуць імкнуцца атрымаць галасы людзей з міграцыйным мінулым, тых жа выхадцаў з Сірыі і астатніх арабскіх краінаў. Канцлер Шольц учора, калі я не памыляюся, гэта было, нават выйшаў твіт Шольца, дзе ён на арабскай мове прывітаў звяржэнне дыктатуры Сірыі і пажадаў сірыйцам усталявання дэмакратычнага ладу. І насамрэч, выхадцы з краінаў Блізкага ўсходу і з Турцыі, яны паступова становяцца і ў палітычным сэнсе важным фактарам у нямецкім жыцці. Справа ў тым, што яны актыўна атрымліваюць нямецкае грамадзянства. Тут трэба вось што ўлічыць у выпадку сірыйцаў. Большасць сірыйцаў прыехала ў Германію ў 2015-2016 годзе. То бок яны знаходзяцца ў краіне ўжо 7-8 гадоў. Законы о грамадзянстве яны былі ў Германіі апошнім часам моцна лібералізаваны. Гэта значыцца, што тыя людзі, якія пражываюць у краіне 5 гадоў, а ў пэўных выпадках нават 3 гады, яны могуць падаваць на нямецкае грамадзянства ў тым выпадку, калі яны валодаюць мовай на пэўным узроўні і калі яны працуюць. Дык вось сярод сірыйцаў хапае тых людзей, якія за гэтыя гады вывучылі мову і якія працуюць. І вось менавіта ў гэтым годзе, калі паглядзець статыстыку сярод тых людзей, якія падавалі на нямецкае грамадзянства, галоўная група гэта менавіта сірыйцы, бо гэтыя людзі выдатна разумеюць, што нямецкае грамадзянства гэта гарантыя супраць магчымай дэпартацыі у Сірыю будучыні. Шматлікая колькасць выхадцаў з Сірыі ўжо даўно валодае нямецкімі пашпартамі. І ўсякія гэтыя размовы пра тое, што там хтосьці накіруецца на радзіму, ну гэтага не будзе. І сітуацыя ў Сірыі бліжэйшым часам, яна нават у самым спрыяльным сцэнарыі, пры самым спрыяльным сцэнарыі, яна не палепшыцца да таго ўзроўня, каб людзі хацелі добраахвотна з'язджаць з Германіі, Аўстрыі, Францыі, Італіі у Сірыю. То бок тэма будзе палітычна выкарыстоўвацца і сацыял-дэмакратамі, каб атрымаць дадатковыя галасы, і хрысціянскімі дэмакратамі, каб атрымаць галасы, але на практыцы нічога
массовага не адбудзецца. Пераважная большасць тых людзей, якія прыехалі з Сірыі у Германію і іншыя еўрапейскія краіны у 2015 годзе і пасля 2015 года застануцца. Тым больш, што і ў Сірыі могуць падзеі развівацца вельмі неспрыяльна, і нават, магчыма, мы будзем мець там і горшую сітуацыю з правамі чалавека, чым яна была пры Асадзе. Ну то про тое что там якія сілы накручаныя і змешаныя там зараз у Сірыі мы размаўлялі сёння в эфіры з Розай Турарбекавай. Яна тлумачыла, бо займалася вывучэннем гэтага пытання дасканала. І калі ўсё ж такі гэта ісламісты, зараз яны там можа быць хочуць паказаць сябе такими демократычнымі і ліберальнымі дзеля легітымізацыі ў вачах захаду. Як там будзе далей з ісламістамі, прадказаць цяжка. І але не складана уявіць чарговую хвалю эміграцыі. І як вы лічыце, як будзе дзейнічаць Еўропа ў такім выпадку? Мне падаецца, што у гэтым выпадку, калі сапраўды будзе новая хваля, а гэтыя ж розныя разважанні на гэты конт яны вядуцца. Калі успыхваюць канфлікты ў розных кропках свету альбо ідзе абвастрэнне, у Еўропе адразу, асабліва ў заходняй Еўропе, пачынаецца дыскусія наконт міграцыі, колькі мігрантаў там чакае. Ёсць жа, напрыклад, і прагнозы наконт таго, калі сітуацыя ва ўкраіне яшчэ больш пагоршыцца. Там яшчэ 5 мільёнаў, якія могуць пакінуць Украіну і прыехаць у Еўропу. То бок пра гэтыя сцэнарыі гаворка ідзе. І, дарэчы, у выпадку Сірыі таксама тыя лічбы, якія называюцца 4 альбо 5 мільёнаў чалавек, асабліва этнічныя меншасці і рэлігійныя меншасці, якія могуць пакінуць Сірыю ў выпадку пераследу. Гэта могуць быць тыя ж самыя алавіты, якіх прадстаўляў Башар Асад, да якіх вельмі адмоўнае стаўленне ў сірыйскім грамадстве, асабліва сярод суніцкай большасці. Гэта могуць быць курды, калі там будзе працягнуты пераслед курдскіх розных арганізацый, партый, груповак з боку Турцыі і іншыя. Гэта могуць быць і хрысціяне. Безумоўна, у выпадку ісламізацыі сірыйскага грамадства, я думаю, што тыя хрысціяне, якія там знаходзяцца, напрыклад, тыя ж армяне, армянская меншасць, яны паспрабуюць Сірыю пакінуць. Гэта ўсё цалкам магчымыя сцэнарыі. Што будзе рабіць у гэтым выпадку Еўропа, бо яна з гэтым сутыкнецца? Гэтым разам, думаю, падзеі 15-16 году не паўторацца, таму што настроі сёння ў Еўропе зусім іншыя. І калі прыйдзе вось такая новая міграцыйная хваля, мы бачым ужо істотнае паправенне Еўропы, значнае ўзмацненне правых і нават праварадыкальных тэндэнцыяў, то калі людзі, якія будуць вось у такой колькасці імкнуцца ў Еўропу, калі іх у Еўропу пусцяць, сітуацыя, я думаю, яшчэ больш пагоршыцца. Еўрапейскія палітыкі гэта разумеюць, таму будуць шмат казаць пра гуманітарны характар, пра неабходнасць дапамагчы, пра правы чалавека, але гэтым разам межы, як мне падаецца, не адчыняць. Мне падаецца, што настроі ў Еўропе змяніліся карэнным чынам. Давайте дадым яшчэ раз тэму мігрантскую, але з беларускага глобуса на яе калі паглядзець, тым больш што ёсць вось пытанне праз данат ад Гані. Дзякуй, Ганя. Вось магчымасць праз данат вывесці пытанне на экран. Так я хутчэй яго заўважу, таму што у нас ужо больш за 1200 гледачоў і вельмі шмат каментароў, таму не ўсё можна заўважыць адразу, тым больш што я ж павінен сачыць за думкай і спадара Александра, каб на яе рэагаваць. Але спадар Александр, я ўжо пыталася у Розы Турарбекавай і хочу даведацца ваше меркаванне. Ці магчыма вайна Расіі з Еўропай у выпадку замарозкі вайны ва ўкраіне? І куды бегчы, як што нам, бо мы палітычныя уцекачы ў Літве? Цяжкае пытанне. Канешне, цяжкае пытанне. Гэта пытанне, на якое хочацца адказаць адмоўна, бо любы чалавек не жадае вайны, тым больш вось такой вайны, якая можа закончыцца ядерным сутыкненнем. Ну давайте падыходзіць ўсё ж таки да сітуацыі больш рэалістычна. Калі мы паглядзім на тое, што зараз магчыма,
вось узгаданая замарозка войны ва Украіне, тут падзеі могуць разгортвацца розным чынам. Магчыма, гэта будзе трывалая замарозка. Вось мы бачым паміж паўночнай Карэяй і паўднёвай Карэяй гэтая замарозка так званая трывае з 53-го году. Хаця яшчэ ў 50-е гады падавалася, калі гэта ўсё не заключалася, калі ішлі ўвогуле нейкія там перамовы наконт магчымага выйсця з гэтай карэйскай вайны 50-53-го года, ну падавалася, што гэта ўсё не трывала, што гэта толькі перадышка, што праз пэўны час вайна ізноў будзе ісці далей. А вось як бачым з 53-го году, ну так, там бывалі розныя сітуацыі, але вось вайна, буйная вайна не паўтарылася. Магчыма, што мы атрымаем вось гэты карэйскі сцэнарый у Еўропе. Не выключаў бы я і такой сітуацыі, што Расійская Федэрацыя можа проста ўзяць паўзу, каб накапіць новыя рэсурсы і паспрабаваць яшчэ раз. Паспрабаваць яшчэ раз і ва Ўкраіне, і ў адносінах, у тым ліку і да еўрапейскіх краінаў. І краіны Балтыі, яны з'яўляюцца зараз форпостам НАТО на мяжы, і, безумоўна, верагоднасць нейкіх агрэсіўных акцый Расіі супраць балтыйскіх краінаў, яна мне падаецца самай сур'ёзнай на дадзены момант. Калі параўнаць краіны Балтыі з Польшчай, усё ж такі Польшча ў ваенным сэнсе гэта зусім іншая гісторыя. І вага Польшчы і ў НАТО, і ў еўразвязе яна таксама іншая. Так што вось гэтая напружанасць, яна ў краінах Балтыі захаваецца. Я мяркую, што яна захаваецца таксама на працяглы час, бо мы не выйдзем на развязку з гэтага канфлікту. Розныя аналітыкі, якія займаюцца Расіяй, і мне падаецца, яны маюць рацыю, калі яны падкрэсліваюць, што Путін шукае развязкі. Ён не шукае замарозкі, ён шукае развязкі. Ён хоча, каб за ім прызналі пэўныя тэрыторыі, якія ён захапіў. Ён жадае, каб прызналі новую ролю Расіі ў Еўропе і гэтак далей. Ён хоча гэтага прызнання за Расіі статуса моцнай дзяржавы. Ён хоча, калі жадаеце, калі ўжо размаўляць мовай Пуціна, пацанскай мовай Пуціна, ён жадае павагі. Гэту павагу Путін не атрымае. Усё, што мы зараз чуем і бачым, гэта ідзе толькі ў адным накірунку. Давайце нейкім чынам скончым гэтую вайну. Каб не гінулі людзі, каб не было напружанасці асаблівай у заходняй Еўропе, ну каб давайце атрымаем нейкі спакой альбо адчуванне спакою. Проста, канешне, магчыма, Расія і пойдзе на гэтую замарозку з эканамічных прычынаў і каб выйграць час і паспрабаваць яшчэ раз. Но гэта не выйсце сітуацыі. Бо заходні прыклад, заходняя ідэя, што давайце нейкім чынам гэта замарозім, а там можа і Путін памрэ, а можа і Путін знікне, а можа з Пуціним нешта здарыцца, будзе іншая Расія, будзе іншае становішча, і мы нейкім чынам выйдзем з гэтага без вайны. Гэта можа спрацаваць, а можа і не спрабаваць, бо Путін, ён ужо паспрабаваў гэтую вайну. І гэтая сітуацыя, якая зараз ідзе, яна яму відавочна падабаецца. Ён атрымлівае асалоду ад гэтага змагання з Захадам. Гэта такі пэўная спроба з яго боку пераадолець траўмы 91-го года, страчаны Савецкі Саюз. А вось мы паспрабавалі яшчэ раз усё ж такі пазмагацца з Захадам. А можа гэтым разам атрымаецца, і мы тады перакрэслім нашу паразу 91-го года. Таму скажу шчыра, у мяне прагнозы зусім не аптымістычныя, але побач з гэтымі прагнозамі ёсць і надзея, што мае прагнозы не збудуцца. І вось мы бачым, дарэчы, выпадак Сірыі, ён у гэтым сэнсе вельмі аптымістычны. Ён паказвае, што эксперты, аналітыкі вельмі часта схільныя памыляцца, нават у сваіх найгоршых прагнозах. Дзякуй за адказ. Я тады працягну акурат такі гэтую тэму, можа быць, вайсковай такой напружанасці у нашым рэгіёне, прычым вось на беларуска-заходніх межах. Выступіў днямі у Дзяржсмі начальнік дэпартамента міжнароднага ваеннага супрацоўніцтва, памочнік міністра абароны Беларусі Валерый Рывенко. Вось на чыстым воке
робячы выгляд, ведаеце, памятаеце з гэтага гумарыстычнага шоу, а хто это сделал, вот выйшаў і такі говорит: мы демонстрируем своим соседям, что мы сохраняемся в штатах мирного времени. Это обозначает, что мы не несем угрозу, не планируем создавать наступательных группировок войск и планируем жить в дружбе, мире и согласии. Но это в отличие от Польши. Они об этом прямо говорят. И интересное у них такое заявление, что мы готовимся к войне. И вопрос: к войне с кем? И так, оп, и с кем это может Польша готовиться до войны? Что это такое тут? И одночасово, у той же самый час, значится, по БТ показывают фильм, где вот эту карту дэманструюць пра та сама з падлікам часу, за колькі арэшнік далятае, калі ён вылеціць з Брэста, колькі яму часу трэба, каб даляцець да Кіева, да Хельсінкі, да Берліна з Варшавай, да Францыі і да Лондона. И заявляют: мы просто дали понять милитаристским идеологам Польши и Литвы, что существует нечто помощнее, чем натовская техника и берцы, которые протоптали дорожки возле наших границ. Так я не зразумеў, то есть вот яны рыхтуются, не рыхтуются, бачыць яны з кем же ж там вот у Польшчы рыхтуецца воевать, ці не бачыць, ці потом а что такое, мы ж тут ни при чем, это российские войска шли, понимаете, или возвращались обратно к себе в Россию, ну и почему-то решили свернуть там на Киев, там, потом свернут на Варшаву, на Вильню, а мы тут ни при чем, мы вообще не понимаем, с кем они там собираются воевать. Это вот как бы прикидываются под дурачка, или вот дурачками у всех нас лічаць. Што тычыцца аўдыторыі, я думаю, што з асаблівай павагі да сваёй аўдыторыі яны, канешне, не маюць. Бо калі б павага была б, яны б усё ж такі такія супярэчлівыя рэчы не распавядалі б і больш асцярожна ставіліся да таго, што яны, з чым яны выходзяць у публічную прастору. Беларускія генералы і беларускія палкоўнікі, яны просто им нравится у своих утульных кабинетах и у сноснай бяспеки ва утульнай ситуации разважать там про розныя войнушки, якія яны нібыта будуць весці, разважать про тое оружие, про тую зброю, якую яны нібыта атрымаюць і якую яны змогуць карыстацца. Ну гэта такія прыемныя тэарэтычныя размовы. Ну яны ж пакуль не ў расійскіх акопах, яны ж не на украінскім фронте. І напэўна спадзяюцца, што вось гэтага лёсу яны і збегнуць. Ну вось таму ідуць такія разважанні. І тут не трэба забывацца пра тое, што вось гэтае кіраўніцтва беларускай арміі, афіцэры, якія там адыгрываюць на важных пасадах знаходзяцца, яны ж у значнай ступені разглядаюць сябе ў якасці прадаўжальнікаў расійска-савецкай вайсковай традыцыі. Іх арыентыры – гэта расійская армія. Калі паглядзець на тых, хто атрымалі вышэйшую ваенную адукацыю, дзе яны? Российской Федерации. Вось і ў гэтым кантэксце і робяцца такія заявы. Ім гэта просто падабаецца. Ну і акрамя таго, яны лічаць, што яны ў стане шляхам такіх заяваў, з дапамогай такіх заяваў запугаць людзей на захадзе. Гэта ж мэта. Для гэтага выкарыстоўваюцца і беларускія афіцеры, і таксама працуе той же Александр Лукашенко, то бок павысіць напружанасць, узмацніць напружанасць на захадзе. Вось гэта галоўная мэта такіх заяваў. А што тычыцца тых розных тэарэтычных выкладаў, што яны там па Берліну удараць, па Мадрыду, па Парыжу і гэтак далей, ну конечно, можна і далей так разважаць, но ім трэба было б усё ж такі задаць і сябе сур'ёзнае пытанне: а што будзе ў той момант, калі яны гэта зробяць? Што будзе з імі і што будзе з Беларусю? Ну, можа, ім усё роўна, бо яны лічаць, што ў тым выпадку, калі такое пачнецца, ну, іх Расія прыбярэ да сябе і нічога такога не будзе. А вось гэта галоўнае насамрэч пытанне. І гэта менавіта тое пытанне, якое павінны сябе задаваць усе тыя людзі, якія гэта бачаць і гэта чуюць. Нават тыя людзі, якім падабаецца Александр Лукашенко. І тыя людзі, якія спачуваюць Расіі. Ну, нейкае адчуванне самааховы, яно ж павінна быць.
Ну людзі ж павінны разумець, калі вы зробіце нешта такое з тэрыторыі Беларусі, вам жа прыляціць у адказ. Прычым так прыляціць, што Я вось дарэчы з гэтай нагоды хацеў бы працягнуць, прыгадываю такі, прычым гэта запущены быў расійскімі ну как бы прадстаўнікамі расійскіх сілаў, такі жарт, не жарт, сумны жарт, які зварот да расійскіх солдат. Русский солдат, помни, родина тебя всегда бросит. Из гэтай нагоды вот сірыйскія падзеі, абяцанне Пуціна заўсёды там стаяць за спиной Башара Асада, падтрымліваць і гэтак далей. І пытанне ад вожыка патрыёта: ці могуць падзеі ў Сірыі нарадзіць пэўныя сумневы сярод прамаскоўскіх элітаў у Беларусі? Ну і у самого ж самага Лукашэнкі, што калі там умоўная, вот як яны там малявалі самі ў сябе та самая карты, как готовится нападение, как там каліноўцы, паспалітае рушэнне там і ж заходзяць, і можа быть то так быть, что ніякі там Путин плечо не подставить. И Азаронок, который кричал, что у меня там дядя Владимир Владимирович за спиной стоит, он тут нас как бы вам тут всем покажет, за нас вам голову разобьет. Может, то дядя Володя будзе іншым заняты, не до того ему будзе. Я бы казаў на гэтае пытанне так, каб зразумець гэта, трэба мець разважаць, а не толькі кідацца нейкімі фармулёўкамі. І што тычыцца інтэлектуальных якасцяў Азаронка, так ну думаю, што ён на мяне можа і пакрыўдзіцца, але я іх ацэньваю досыць сціпла, і ён не выглядае як чалавек, які сапраўды здатны разважаць у такім накірунку. Вось так што ў гэтым сэнсе за яго я спакойны. Ён будзе і дадалей верыць расійскай прапагандзе, трансляваць расійскія наратывы і жыць спакойна з адчуваннем, што нічога сур'ёзнага ў Сірыі не атрымалася, і потым усё будзе добра, таму што павінна быць добра, назовем гэта так. Што ж тычыцца сур'ёзных людзей, якія, нягледзячы на іх светапогляд, усё ж такі ў стане разважаць, і гэта тычыцца і вайсковага кіраўніцтва, і цывільнага кіраўніцтва Беларусі, то я думаю, што яны выдатна зразумелі, што ў Сірыі адбылося. І іх рэакцыя пра гэта сведчыць. Ну няма там афіцыйных каментарыяў. Ну Лукашенко, які выказваецца на зусім розныя знешнепалітычныя тэмы. Ён там за 2 тыдні не знайшоў магчымасць нешта сказаць наконт Асада і наконт Сірыі. Ён жа вядомы спецыяліст у галіне знешняй палітыкі. Ён жа такі вопытны чалавек, як ён сам кажа. І яго слова, як кажуць тыя беларускія прапагандысты, ён жа такі празарлівы, ён усё бачыць наперад. А вось пакуль маўчыць. Ну можа яшчэ нешта і скажа наконт Сірыі. Думаю, што гэтае уяўленне, як хутка крышыцца дыктатура, як яна знікае у адзін момант, і як твае партнеры ну кідаюць табе фактычна, назовем іх так, кідаюць умоўна ў косці, ну гэтае адчуванне з ім Лукашэнку і прыйдзецца жыць надалей. Гэта непрыемна. А там ёсць яшчэ і іншыя высновы. Я б сказаў вось так: мы бачылі, у якім стане апынулася сірыйская армія. Атрымлівала зброю, сур'ёзную зброю ад Расіі. Акрамя таго, там ішла падрыхтоўка сірыйскіх вайскоўцаў і з боку іранцаў, і з боку расіян. Мне падаецца, я, конечно, невялікі вайсковы спецыяліст у галіне ацэньваць якасць арміі, но ізноў жа, калі мы з вами размаўлялі 2-3 тыдні таму, і вы мяне папрасілі так, умоўна кажучы, параўнаць па адчуванням, назовем это так, сірыйскую армію, тое, што я ведаю пра сірыйскую армію, тое, што я ведаю пра беларускую армію, ну я хутчэй за ўсё сказаў бы вам, што сірыйская армія, яна куды больш вопытная, у іх ёсць практычны вопыт, яны ваявалі столькі гадоў, і што мы бачым, што адбылося з сірыйскай арміяй. Сірыйская армія аказалася пшыкам, дэзертыры, якія адступалі, якія не жадалі ваяваць, усё што заўгодна. Ну я думаю, што Лукашенко просто павінен сабе ў гэтым кантэксце задаць пытанне, а ў якім стане знаходзіцца беларуская армія? А калі будзе сур'ёзнае выпрабаванне? А калі сапраўды, як Лукашенко любіць казаць, хтосьці нападзе на Беларусь? А калі прыйдзецца паўдзельнічаць у розных маскоўскіх авантурах? Як будуць паводзіць сябе беларускія вайскоўцы? Ці не паўтарацца сірыйскія падзеі? Я маю на ўвазе падзеі, звязаныя з арміяй у Беларусі. Усё адкрытыя пытанні. Таму і
імкнуцца беларускія ўлады гэтую сірыйскую тэму ну як бы вывести з эпіцэнтру ну каб яе не было каб яе асабліва не было яны транслююць расійскія наратывы імкнуцца паказаць што нічога сур'ёзнага там у Сірыі не адбылося ну бываюць праблемы але гэта не галоўнае што у нас ёсць арэшнік і у нас ёсць ядерная зброя ну выдатна а мы бачым у рэальнасці падзеі могуць так развіцца што там ужо будзе не да арэшнікаў і не да ядзернай зброі але калі паглядзець на тое як прапаганда адрэагавала на вот гэтыя падзеі сірыйскія уцёкі Асада то ну калі там паглядзець там што пісалі там тыя ж самыя там Гігін Шпакоўскі там Дзермат там іншыя то была такая думка што такое празрэнне у іх адбылося что тут не трэба асабліва спадзявацца на тое что звонку нехта калі што то табе тут асабліва моцна дапаможа трэба перш за ўсё разлічваць на сябе ну і далей пашлі высновы что трэба там мадэрнізаваць і рыхтаваць там сваё войска трэба там вот ідэалогію трэба вот ну как бы каб людзі там разумелі что бараніць сваё як вы думаете ідэалогію на таким падмурку что вы павінны бараніць уладу Лукашэнкі атрымаецца вот збудаваць такі магутны кулак які дасць усім таким ненавіснікам адпор Я дарэчы у гэтых гігінска-шпакоўска-дзермантаўскіх наратывах я побачыў яшчэ один такі вельмі цікавы момант яны ж там імкнуліся не столькі патлумачыць что як жа яны ж усе рускі свет яны ж большыя расійскія прапагандысты чым самі расіяне таму крытыкі Росіі там у прынцыпе быць не павінна там нават прыхаванай крытыкі Росіі не было что у іх было гэта тое что калі ты сам не змагаешься за сваю ўладу ну чаму табе павінен нехта дапамагаць то бок ну что тут Россия могла зрабіць калі у Асада самого ўсё развалілася что тут могла зрабіць Россия что воевать яна павінна была за Асада там ну не вось прыкладна так яно ішло что тычыцца нейкага аб'яднання вакол Лукашэнкі то ў такім грамадстве як сённяшняя беларуская ну канешне яна выглядае как такое вонкава калі мы там паглядзім на дзяржаўныя СМІ прапаганду калі нехта прыйдзе вырашыць там зрабіць умоўна кажучы нейкае пытанне на беларускіх вуліцах зразумела атрымаеш ты адказы якія ты хочаш атрымаць што ўсё добра усе вакол Лукашэнкі там большасць пераважная падтрымлівае дзеючую ўладу і гэтак далей ты у гэтых умовах ну гэтак сістэма працуе чалавек не скажа ў такой сістэме праўду бо ён ведае што яго чакае калі будзе той адказ які не задаволіць тых хто пытаецца таму вонкава яны могуць стварыць гэтае ўражанне але у рэчаіснасці я думаю что ўсе тыя праблемы якія ў Беларусі прывялі до 2020 года до гэтага выбуха 2020 года яны не пераадолены Лукашенко не імкнуўся і нічога не зрабіў каб склеіць грамадства і тут цікавая паралель сапраўды паміж Лукашэнкам і Асадам і Асад і Лукашенко зрабілі стаўку на рэпрэсіі нават пасля таго як Асад перамог у грамадзянскай вайне рэпрэсіі ў Сірыі не спыніліся ніякай дэмакратызацыі сірыйскага грамадства не было бо Асад ведаў калі ён пойдзе на гэтыя крокі гэта паменшыць трываласць ягонага рэжыму і нават вельмі абмежаваная лібералізацыя можа прывесці до конца гэтай улады что робіць Лукашенко мы что назіраем з 2020 года хоць нейкія памкненні ну да лібералізацыі каб скончыць усё что было рэпрэсіўную палітыку нічога гэтага няма Лукашенко робіць і надалей стаўку на рэпрэсіі бо ён ведае калі рэпрэсіі цалкам спыняцца калі будуць нейкія там паляпшэнне сітуацыі ў галіне правоў чалавека дэмакратызацыі іншае ну гэта правядзе да краху рэжыму так что я думаю что тыя высновы а я ўпэўнены что Лукашенко вельмі уважліва сочыць за падзеямі ў Сірыі і ён і ягонае атачэнне гэта будуць хутчэй дадатковыя імпульсы да таго каб сітуацыю ў Беларусі не паляпшаць тое что вось сёння Лукашенко памілаваў калі не памыляюсь 29 чалавек так 29 чалавек волю гэта выдатна гэта выдатная навіна
і чым больш людзей выйдзе, усе павінны выйсці. Гэта можна толькі вітаць, але ізноў жа я б гэта не перабольшваў. Характар сістэмы ён не змяняецца, вектор развіцця не змяняецца, і хутчэй за ўсё Лукашенко і надалей будзе рабіць для сябе высновы, што кіраваць трэба і надалей жорстка і нават максімальна жорстка. Ну вот вы трошку апярэдзілі маё пытанне, то есть вот мы зараз бачым па ўсіх тэлеграм-каналах, пачынаючы ад прапагандысцкіх і ўсіх астатніх, ну і працягваючы безумоўна незалежнымі, пра тое, што былі памілаваны чарговая партыя палітвязняў 29 чалавек. Ну і ўсё. А калі вот чытаць там з Беларусі, беларускія СМІ, якія ёсць прапагандысцкія, тэлеграм-каналы, то ўсё вызваленне ёсць, а рэпрэсій-то ну типа ніякіх няма, нічога не відаць. Нават губазікам забаранілі выкладваць свае так званыя катавальныя відэо, не выкладваюць ужо, каб ну то есть вот все, няма нічога. Пакуль не выкладваюць, но ізноў жа сітуацыя можа змяніцца. Тое, што яны зараз робяць, і тое, што яны робяць, зрабілі з вызвалення 29 чалавек вось такую сур'ёзную падзею, калі інфармацыйную падзею. У мінулым гэта ж выглядала так. Паміж іншым было узгадвалі яны, але гэта цэнтральнай тэмай не з'явялася. А тут і нават і пул першага пра гэта паведаміў. Ну, напэўна, нешта будзе яшчэ і на тэлебачанні. Я думаю, што вось гэты момант ён звязаны перш за ўсё з знешнепалітычнымі падзеямі. Першае гэта гісторыя з Сірыі. Мы ж бачым, як адрозніваецца то, як асвятляюць сірыйскія падзеі ў незалежных СМІ і дзяржаўная прапаганда. Самае жахлівае для дзяржаўнай прапаганды гэта тое, што ў людзей узнікнуць нейкія паралелі, аналогіі. Калі людзі пачнуць параўноўваць Асада і лёс Асада, ролю Расіі з сірыйскія падзеі з беларускімі падзеямі. Гэта параўнанне, любая форма параўнання, яна вельмі непрыемная. Таму ім трэба гэтую сірыйскую тэму выкрасліць на перыферыю. Яны гэта робяць. Іншы момант, ён звязаны з ядзернай зброяй, з арэшнікам і з вынікамі тых перамоваў, якія былі ў Мінску на мінулым тыдні. З аднаго боку, яны на працягу некалькіх дзён выкарыстоўвалі гэтую тэму, асабліва арэшнікі, але ж потым з'явілася інфармацыя Белпола пра то, якое пагадненне там было заключана, і нават тыя людзі, якія асабліва палітыкай не цікавяцца, калі яны пабачаць гэта, яны пачытаюць, ну любы чалавек зразумее, што гэта шлях да удзелу Беларусі, гэта не толькі шлях для таго, каб зацэментаваць уладу Лукашэнкі ў Беларусі, гэта шлях да вайне. Цяпер фактычна ёсць гэтае пагадненне. Путін, ён жа вядомы прыхільнік розных юрыдычных дакументаў. Гэта Лукашенко, у яго ўсё проста, у яго не да законаў. А Пуціну павінна быць паперка, павінна быць нешта юрыдычнае. Вось яна, гэта юрыдычная аснова, каб выкарыстоўваць беларускія войскі. І пачалася дыскусія вакол гэтага. Но, безумоўна, нават тыя людзі, якія жывуць у Беларусі і якім падабаецца Лукашенко, якія на яго баку і нават на расійскім баку, нават гэтыя людзі не жадаюць, каб Беларусь удзельнічала ў вайне, каб Беларусь ваявала. То бок складваецца непрыемны фон. І ён відавочна лукашэнкаўцам не падабаецца. Ну таму, мне падаецца, яны вырашылі сёння зрабіць з вызвалення палітвязняў такую падзею. Тут яшчэ, канешне, магчымы сюрпрызы, мы пабачым сёння. Магчыма, у спісе гэтых 29 чалавек могуць быць і медыйна вядомыя персоны. Можа, гэта свайго кшталту падрыхтоўка для таго, каб паказаць увечары нешта там кшталту інтэрв'ю з некім вядомым палітвязнем, нешта такое. Але гэта толькі мае тэарэтычныя разважанні. Ніякіх інсайдаў, ніякай інфармацыі у мяне тут няма. Давайте тады, паколькі у нас тут часу не шмат засталося, прычым вот спадар Александра трэба будзе адпусціць усё ж таки, хаця ён абяцаў пасля мінулага кароткага свайго эфіра, што гэты раз ён можа быць з намі даўжэй. Дарэчы, раю усім подпісацца на тэлеграм-канал спадара Александра Фрыдмана. Ну і не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте свои падабайкі, націскайте на звоночек, расширвайте, каб як мага большая колькасць людзей
паслухала, пра што мы гаворым і пра ацэнкі, якія дае спадар Александр тым ці іншым падзеям. Ну і дарэчы, калі ўжо закранули тут тэму невялікіх таких інфармацыйных паведамленняў, я заклікаю усіх, кому гэта блізка і хто можа сабе гэта дазволіць, калі ласка, падтрымайце збор, які аб'явілі полк Кастуся Каліноўскага, калядны збор для дзяцей вязняў, што загінулі ў вайне супраць расійскіх акупантаў. Я папрашу даць спасылачку на гэты збор. Давайте зробім трошку радасным нейкім дзень калядны для дзяцей. Вось гэтая дамова аб гарантыях бяспекі ў рамках саюзнай дзяржавы, якую вы ўзгадалі. Пакуль мы не бачылі ўсяго дакумента, Белпол яго таксама не выкладаў, але ён сцвярджае, што палажэнні той дамовы падобныя да умоваў, якія былі падпісаны паміж Расіяй і КНДР, умовы дамовы аб усеабхопным стратэгічным партнёрстве. Калі гэта сапраўды так, ці сапраўды гэта можа прывесці да адпраўкі беларускіх войскаў, беларускіх салдат ва Ўкраіну на вайну, будь то гэта Курская вобласць зноўка, ці там яшчэ што-небудзь, але ўжо вот такі канкрэтны ўдзел. Конечно, цікава было б параўнаць тое, што я лічу, сыходжу з таго, што гэта будзе калісьці надрукаваць, і тое, што было заключена паміж Расіяй і Паўночнай Карэяй, і тое, што заключылі паміж Беларусю і Расіяй. Вось. Ўсё ж таки гэта розныя сітуацыі, яны ў тым розныя, што Паўночная Карэя, яна накіроўвае сваіх вайскоўцаў добраахвотна, бо яна жадае на гэтым зарабіць, і рэжым Кіма шукае для сябе выгаду у рознай галіне, і ў эканамічнай, і ў палітычнай, і зброю яны жадаюць сучасную ад Расіі атрымаць. То бок Кім гандлюе сваімі грамадзянамі і дазваляе Расіі выкарыстоўваць, патэнцыйна выкарыстоўваць і больш, напэўна, будзе выкарыстоўваць яшчэ больш актыўна грамадзянаў Паўночнай Карэі, паўночна-карэйскіх вайскоўцаў у якасці гарматнага мяса. Што тычыцца Беларусі, тут іншае становішча. Што мы бачым з 2022 года, пасля 24 лютага? У Лукашэнкі было шмат магчымасцяў актыўна паўдзельнічаць у гэтай вайне супраць Украіны. Ён мог пайсці разам з Расіяй у лютым, ён мог яшчэ больш актыўна падтрымліваць Расію ў 22 годзе. Ён і падтрымліваў, але шукаючы сваю выгаду, але дзейнічаў усё ж таки асцярожна. Былі пэўныя чырвоныя рысы, яны ў Лукашэнкі застаюцца, якія ён не жадае пераходзіць. Ён не хоча, каб Беларусь яшчэ больш актыўна выкарыстоўвалася для вайны, каб прыватнасці ракеты наносіліся ракетныя удары з тэрыторыі Беларусі. У 22 годзе ён нічога не смог з гэтым зрабіць. Відавочна, што Расія пажадала гэта зрабіць і зрабіла. І можа гэта зрабіць у любы момант ізноў. Другая чырвоная лінія для Лукашэнкі — добраахвотна даслаць беларускія войскі, прапанаваць беларускія войскі расіянам. І мне падаецца, што ён далей будзе імкнуцца гэтыя лініі не перайсці, бо яны пагражаюць стабільнасці яго рэжыма. Тут, аднак, ужо пытанне расійскае. Я лічыў і да гэтай дамовы, і тым больш пасля гэтай дамовы, калі Расія вырашыць для сябе патрэбным больш актыўна выкарыстоўваць беларускія рэсурсы, а гэта можа быць што заўгодна, і выкарыстанне тэрыторыі, і больш актыўнае выкарыстанне беларускай прамысловасці для вайны супраць Украіны ў рамках расійскай военной эканомікі, і нават беларускія войскі у Курскай вобласці і дзе заўгодна на фронте, гэта ўсё было магчыма, цалкам магчыма і рэалістычна яшчэ да гэтай дамовы. Зараз сітуацыя пагоршылася, бо цяпер ёсць гэта ўсё юрыдычна. Юрыдычна ёсць магчымасці. Цяпер адвярцецца, Лукашенко, канешне, калі Расія будзе імкнуцца адвярцецца. Але калі яны палічаць патрэбным іткнуць яго ў гэты дакумент, які ён падпісаў,
які ён падпісаў, то тут выкруціцца будзе цяжка. Лукашенко гуляе ў час, і ён спадзяецца, што вось ён яшчэ пэўны момант яму утрымаецца перасядзець, а потым там будзе нейкае перамір'е магчыма, а можа замарозіць вайну, і можа сітуацыя будзе іншым, і да гэтага не дойдзе. Гэта яго галоўнае спадзяванне. Ці атрымаецца, паглядзім. Але нават калі вот замарозка такого канфлікта будзе і атрымаецца пераседзець у тым сэнсе, каб не адпраўляць войскі, тым не менш, як сцвярджае Белпол, вось гэтая дамова падпісаная дазваляе Расіі ствараць на тэрыторыі Беларусі дадатковыя вайсковыя базы і размяшчаць вайсковыя кантынгенты. Ну і пацвярджае размяшчэнне ядзернай зброі на тэрыторыі Беларусі. Калі мы разважаем таго, што Расія найхутчэй такую замарозку канфлікта будзе выкарыстоўваць для падрыхтоўкі свайго войска, сваёй эканомікі, усяго грамадства свайго для новага рыўка, то яны могуць Беларусь зрабіць мілітарнай такой пляцоўкай для такога рыўка на тую ж самую у бок НАТО, на Польшчу. Гэта ўжо робіцца, то бок што тычыцца там розных базаў. Ну так, это ўжо фармалізацыя, юрыдычная фармалізацыя, але ізноў жа, калі б яны пажадалі стварыць базы, так яны б гэтыя базы стварылі бы і без гэтага дакумента. Бо Лукашенко сёння не ў такім стане, каб ён мог доўга супраціўляцца, калі Расія гэта на 100% пажадала бы. Тое, што будзе выкарыстоўвацца хутчэй за ўсё, можна стварыць базы прямо на мяжы з краінамі НАТО. А что такое ядерная зброя? А что такое гэты арэшнік, калі ён урэшце рэшт будзе ў Беларусь завезены? Гэта і ёсць мілітарызацыя. А любая мілітарызацыя Беларусі, яна падвышае верагоднасць таго, што Беларусь можа быць часткай вайны, можа быць часткай сутыкнення паміж НАТО і Расійскай Федэрацыі. Я думаю, што Лукашенко гэта відавочна разумее, але ідзе на гэта, каб падвысіць сваю палітычную вагу, каб падвысіць свае ваенную вагу, і ў спадзяванні, ну гэта вядомае спадзяванне Лукашэнкі. Ён жа лічыць сябе вязунчыкам, палітычным вязунчыкам, у якога заўсёды атрымліваецца прайсці праз кроплі. Атрымліваецца захаваць уладу, выйсці з самых ужо дрэнных сітуацый. Ён разумее, сітуацыя зараз дрэнная. Напэўна, у сэнсе вайны, у сэнсе ваеннай бяспекі і ўвогуле у сэнсе бяспекі, гэта найгоршая сітуацыя за ўсю гісторыю незалежнай Беларусі. Но ён, напэўна, бачыць, што іншай магчымасці няма, што яго выйсці з гэтага расійскага ціску не атрымліваецца, а шмат у чым яму гэтая зброя падабаецца, таму ён і спадзяецца, напэўна, ну добра, ну ўсё падпісалі, ну вось такія, вось магчыма, што-то такое можа адбыцца, а можа не адбудзецца, а можа пашанцуе. Ну шанцавала ж усё жыццё, можа і пашанцуе. Праблема ў тым, што з шанцаваннем тут справа такая, калісьці гэта заўсёды закончыцца. А Лукашенку, калі паглядзець на яго палітычнае жыццё, яму сапраўды шанцавала шмат разоў. А што будзе далей, пабачым. Ну і давайте тады на завяршэнне, калі мы загаварылі пра замарозку канфлікта, там мірныя перамовы і гэтак далей, як ацэньваецца вынікі візіта Трампа ў Еўропу, у Парыж? Перамовы з Зеленскім, словы яго датычна ЗША ў НАТО, размоваў там не размоваў з Пуцінам, ну і увогуле вось гэтая яго змена рыторыкі з той, што да я за 3 дні, не за 1 дзень, а зараз ужо, ну калі атрымаецца, то там как бы вот ўсё ж таки дамагуся мира. Вот такія ацэнкі ідуць. Ну, гэта ж Трамп персона вельмі супярэчлівыя заявы, якія цалкам адрозніваюцца адна ад аднаго, гэта яго так званы фірменны стыль. Пазітыўна ўспрымаецца тое, што Макрона атрымалася арганізаваць гэтую сустрэчу Трампа і Зеленскага, і што Еўропа таксама ў гэтай сустрэчы ў гэтым фармаце прысутнічала, што гэта былі не перамовы сам-насам, а ўсё ж такі ў прысутнасці Макрона. То бок гэта станоўчы момант,
гэта падкрэслівае, што Еўропа ўсё ж таки мае пэўную палітычную вагу, а значыцца і будзе магчыма удзельнічаць у перамовах. Гэта першы момант, альбо ў перамоўным працэсе у якой-небудзь ступені будзе удзельнічаць у перамоўным працэсе. Што тычыцца заяваў Трампа наконт НАТО, ну там таксама гэта другое, таксама нічога новага не было. Гэта старая рыторыка Трампа, рыторыка Злучаных Штатаў, якія самая моцная краіна НАТО, якая кажа, калі вы будете плаціць, калі вы будете выдаткоўваць адпаведныя грошы на бяспеку і на НАТО, ну тады вы атрымаеце ад мяне гарантыі нейкія, атрымаеце дапамогу. Не будзе грошаў, не будзе дапамогі, нічога новага ў гэтым няма. Ён і раней пагражаў, што Штаты могуць выйсці з НАТО. Пэўны станоўчы момант у гэтым таксама ёсць. Еўрапейцы на працягу значнага часу яны не выдаткоўвалі дадатковых грошаў на абарону. І гэтае ўспрыманне, ну што ёсць амерыканцы, якія заўсёды дапамогуць. Ну ёсць жа амерыканцы нас не кінуць. А зараз іншае становішча. Гэта было ўжо зразумела падчас першага тэрміну Трампа. І тым больш зараз. Цяпер прыйдзецца самім выдаткоўваць, бо гэта не на 100%, што гэта амерыканская дапамога будзе заўсёды. Гэта другі момант. Трэці момант, ён, напэўна, вельмі важны, і тут я вяртаюся да падзеяў у Сірыі і значэння. Трамп яшчэ толькі выпрацоўвае сваю стратэгію адносна Украіны. І Трамп гэта чалавек, які, вядома, калі ён у чымсьці упэўнены, калі ў яго склалася ўяўленне, ён ідзе далей як бульдозер такі, не звяртае ўвагу на розныя акалічнасці. І вось тут ён пабачыў гэты сірыйскія падзеі. І тое, што ён сам піша, ён жа што падкрэслівае у сваіх уласных там паведамленнях, якія ад яго сыходзяць, што Расія прадэманстравала сваю. Яна не здолела дапамагчы Асаду, што Расія настолькі пагразла ва ўкраінскіх падзеях, што нават яны кінулі свайго хаўрусніка. Яны нават страцілі альбо страчваюць вельмі важную краіну. Гэта значыць, што з пункту гледжання Трампа Расію можна прымусіць да мірных перамоваў і паспрабаваць навязаць Расіі гэтыя нейкія дамоўленасці. Тое, што можа атрымацца ў выніку, яно не будзе добрым для Украіны. Украіна відавочна страціць кантроль, калі ўвогуле ўсё атрымаецца, над значнай колькасцю сваіх тэрыторый. 20% тэрыторыі Украіны зараз кантралюе Расійская Федэрацыя. Але Украіна хутчэй за ўсё атрымае значную ваенную дапамогу і з амерыканскага і будзе дапамога ў адбудове Украіны, то бок станоўчыя моманты таксама прысутнічаюць. Ну і спыніцца вайна, перастануць гінуць людзі. Гэта галоўнае ў гэтым кантэксце. Што ж тычыцца Расіі, то Расія апынулася ў такім становішчы, што слабасць Расіі, паказаная ў Сірыі, яна відавочная, і зараз Пуціну прыйдзецца вырашаць. Альбо пачнуцца нейкі гандаль, нейкія перамовы на ўмовах Трампа, альбо ён перакрэсліць усе гэтыя спадзяванні Трампа і пойдзе далей, ну тады можна сыходзіць з таго, што Украіна атрымае дадатковую ваенную дапамогу з боку амерыканскай адміністрацыі, нават большую, куды большую, чым гэта адбываецца зараз. І вайна, і мы будзем назіраць толькі эскалацыю сітуацыі. Калі Расія ўсё ж такі на ўмовы Трампа пойдзе, ну выглядае так, што яна захавае кантроль над тымі тэрыторыямі, якія яна захапіла, але вось гэтай развязкі, выйсця з сітуацыі, пра якое марыць Пуцін, яго не будзе. Дарэчы, вось той момант такі тут відаць только пратакольны ці дыпламатычны, скажем, на выказыванне адносна развязання сітуацыі ва ўкраіне Трампа адказаў наўпрост Зеленскі з боку Украіны, а з боку Расіі адказаў Пескоў. То есть Путин не снизошел. Вот для Трампа такая знявага, это не подтверждение того, что как бы да не особливо там друг Путин хотел бы его слухать.
А я не думаю, что Трамп лічыць там Путина нейкім сябрам, нечым таким. Конечно, яны там усё рэгіструюць. Нават там же было паведамленне з боку памочніка, калі я не памыляюся, Трампа, які заявіў, што тое, як Зеленскі выглядаў на сустрэчы, тое, што не было там касцюма і іншае, што гэта пэўная знявага Злучаных Штатаў, прэзідэнт будучага прэзідэнта абранага прэзідэнта Злучаных Штатаў і Злучаных Штатаў. Ну, Трамп это чалавек, які за такімі фармальнасцямі назірае, але ж мы не ведаем, якая там ідзе камунікацыя, калі ўвогуле паміж адміністрацыяй Трампа, якая будуецца, і расійскім кіраўніцтвам. А калі паглядзець на Путіна, ну, Путіна зараз асабліва няма прычынаў з'яўляцца на публіцы, бо тыя падзеі, якія адбываюцца, яны для Расіі непрыемнымі. Як бы ім расійская прапаганда не імкнулася прынізіць значэнне сірыйскіх падзеяў, гэта параза. Гэта вельмі сур'ёзная параза Расійскай Федэрацыі, якая даслала захаду той месседж, які Расія ў сённяшніх умовах ну ніякім чынам не хацела, каб яны шоў. Гэта месседж пра тое, што Расія насамрэч ўжо зусім не такая моцная, як яна хоча гэта свету паказаць. Дякую вялікі. Нагадываю ўсім пра неабходнасць подписаться на телеграм-канал спадара Александра Фридмана. Не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио. Слухайте, глядите, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, расширвайте, але калі для вас гэтае бяспечна. Ну і яшчэ 20 снежня Вільня 18:00 пляцоўка Кропка. Будем сустракацца і разважаць пра беларускую нацыянальную ідэю. Будуць выдатныя спикеры, той же самый Евген Красулин, Роза Турарбекова, Павел Терашкович, Добровольский, Вячорка і шмат іншых цікавых людзей. Далучайцеся, калі для вас гэтая тэма таксама важная і цікавая. А я развітваюся з спадаром Александром. Дзякуй вялікі, жыве Беларусь.